Невялікая вёска на поўначы Мінскай вобласці, якая называецца Буцлаў, вядомая не толькі на тэрыторыі Беларусі, але і далёка па-за яе замежжам. Тут знаходзіцца сярод лясоў і балот вядомы санктуарый Маці Божай Буцлаўскай, велічная святыня, якая сярод беларускіх святынь адна з самых прыгожых і вялікіх. У старажытнасці тут была глухая пушча. Людзі ў вёсках былі ахрышчаныя, але жылі больш па-язычніцку. Святы Казімір Каралевіч, сын Казіміра Ягелона, прасіў свайго брата Александра, каб той у гэты рэгіён адправіў манахаў, францісканцаў з вялікага манастыра. Кароль Александр выканаў запавет свайго брата. Тут так і былі непралазныя, глухія, вялікія лясы. І менавіта гэтыя лясы, 600 моргаў гэтага лесу, вялікі князь літоўскі і польскі кароль Александр Ягелон падараваў віленскаму кляштару бернардынаў, якія ў той час пачыналі вялікае будаўніцтва там, у Вільні. Для віленскага кляштара і павінны былі сплаўляць лес адсюль манахі бернардыны. І адбылося гэта ў 1504 годзе. Не было ў плану будаваць у гэтым лесе ні касцёла, ні манастыра. Толькі было сказана, каб монахі пабудавалі ў лесе драўляную вартоўку. Тутака ў гэтых лясах яны і пабудавалі першую невялічкую яшчэ буду. Да 1530 года ўжо было пабудавана і першая маленькая яшчэ капліца. І вось так паўстала вёска Буда. Менавіта на канец 16 стагоддзя прыпадаюць звесткі аб дзіўным з'яўленні тут Дзевы Марыі. Адбылося гэта 2 ліпеня 1588 года, калі пасля сакраманту хросту манахі і вернікі пабачылі святло, у якім з'явілася Багародзіца з дзіцяткам, і ў небе прагучаў голас: «Гэта месца я выбрала сабе для прытулку грэшнікаў». Мария являлась людям, разным людям. Достаточно вспомнить марийные санктуарии Польши, Австрии или других стран. Мария являлась и говорила, что это место конкретное, в нашем случае Буцлав, избрано Богом, чтобы уделял Он здесь своей благодати. Специальное избранное место. Поэтому латинское слово «санктуариум» – святое место. Першы драўляны касцёл у Буцлаве быў узведзены ў канцы 16 стагоддзя. У той час прадстаўніцтва бернардынцаў у Буцлаве было невялікім, таму яно мела толькі статус рэзідэнцыі. Абраз, калі з'явіўся, то касцёл быў яшчэ нават драўляны. Але адразу некі энтузіязм, так сказаць, некі духоўная цяга ў людзей тут з'явілася. Людзі пачалі збірацца. Пресвятая Мария, благодарю Тебя за большие ласки, за то, что всегда выслушиваешь и помогаешь. Молю Тебя о здоровье, о даре веры для мужа и сына, о здоровье для мамы, о благословении для брата. 28 жніўня 1633 года быў закладзены вуглавы камень першага каменнага касцёла. Невялікі аднанефны мураваны касцёл захаваўся да сённяшніх дней і стаў часткаю новага грандыёзнага касцёла Марыі. Аўтарам мураванай святыні
аднанаўвага касцёла у стылі рэнесансу з'яўляецца Андрэй Кромер. Ён надоўга затрымаўся у Будзе, нават пабудаваў сябе дом, і, магчыма, і ён будаваў двухпавярховы мураваны кляштар, які долучался до этого костела. Раньше, когда строился наш храм, также еще и раньше, зодчие вкладывали душу и сердце в то, что они делали. И прославляли Бога не только молитвами, например, а также и своим трудом. И этот храм, который мы здесь видим у нас в Буцлаве, это не что иное, как прославление Бога, которое архитектор оставил в камне. Величная базилика, грандиозная базилика, трохнавая, двухвежевая, была узведена намаганнями и самих бернардынаў, и шмат хто долучился з ахвярадаўцаў са шляхты, з магнатэрыі, сярод іх ваявода Агінскі, Барбара Скарульская, Іранім Сарока і шмат-шмат іншых. Толькі даўжыня галоўнага фасада касцёла складае амаль 50 метраў. Касцёл пабудаваны ў выглядзе крыжова-купальнай базылікі. Але купал тут схаваны, ці так званы сляпы. Гэта значыцца, ён не выходзіць за сяродкрыжжа даху, а знаходзіцца ўнутры касцёла. Роспісы, якія ўпрыгожваюць касцёл і не змяняліся з таго часу, былі створаны выдатным майстрам Казімірам Анташэўскім, тым самым, які размалёўваў і менскі архікатэдральны касцёл. Яны зроблены ў стылі ілюзорнай, ці так званыя на оптыкі маляваным. І нават з некалькі метраў, ужо гледзячы на іх, бачыць, быццам зробленыя з мармару, гіпсу, тынку, але ўсё гэта намалявана на роўнай плоскасці. Сапраўдная адметнасць будынка – драўляны пазалочаны алтар, устаноўлены ў 1649 годзе. Уражвае кантрастнае спалучэнне колераў, белых сцен, чорнага дрэва і бліскучай пазалоты скульптуры. Алтар спецыяльна выканалі для размяшчэння цудадзейнага абраза Маці Божай з дзіцём Езусам. Маці Божая Буцлаўская. Спачатку менавіта тут ён і знаходзіўся. У перспектыўна разгорнутых крылах алтара у 8 бакавых нішах устаноўлены постаці прарокаў Старога Запавету і святых, жыццё якіх звязанае з паходжаннем Марыі. У цэнтральных нішах знаходзяцца фігуры караля Давіда і прарока Аарона. У нішах левага крыла алтара, акрамя караля Давіда, устаноўлены ў наступным парадку святы Юзаф, святар Захарыя і святы Яўхім. У нішах правага крыла алтара, акрамя Аарона, змешчаны фігуры святога Яна Хрысціцеля, святой Алішбеты, святой Анны. На самым версе алтара па баках устаноўлены 2 апосталы святы Пётр і святы Павел. 4 анёлы, якія кленчаць на карнізах крылаў алтара, трымаюць у далонях кадзільніцы і ліхтары. Разгорнутасць крылаў алтара і паступовае памяншэнне вышыні так было запланавана, каб выклікаць уражанне большай глыбіні і каб стварыць перспектыўную алею з калонамі і статуямі, якая вядзе позірк вернікаў да цудатворнага абраза Мадонны з дзіцяткам. У буцлаўскім алтары адзначыўся сваёй індывідуальнасцю майстар па дрэву Пётр Грамель. Вельмі каштоўны, вельмі цудоўны алтар у стылі маньерызму. Гэта значыцца з рысамі яшчэ і рэнесансу, і ўжо новага стылю барока. Даследчыкі сцвярджаюць, што ў свой час буцлаўскі алтар быў наватарскім не толькі ў Беларусі, але і ва ўсёй Рэчы Паспалітай. Пэўныя паралелі ўзнікаюць пры параўнанні яго з трыумфальнай аркай у Антверпене, удзел у стварэнні якой прыняў Рубенс.
Паводле хронікі буцлаўскага бернардынскага кляштара абраз Маці Божай Буцлаўскай знаходзіцца ў Будзе, сучасным Буцлаве, з 1613 года. У 1598 годзе абраз быў падараваны мінскаму ваяводзе Яну Пацу, папам рымскім Клеменсам VIII. Ян Пац вельмі шанаваў гэты абраз і заўсёды вазіў яго з сабою. Змешчаны ў драўляным касцёле абраз з самага пачатку быў шанаваны простым людам, праславіўся цудамі і ласкамі і ў 1635 годзе быў перанесены ў галоўны алтар. Если назвать какое-то одно самое большое чудо, то надо сразу сказать, что остальные чудеса не такие важные. Я думаю, я бы не столь бы заострял внимание. Большие чудо, самые большие, важные, неважные. Не это самое главное. Самое главное то, что в Буцлаве человек, паломник, имеет возможность прикоснуться к святости. Это самое главное чудо, что есть возможность прийти, помолиться, и вера человека в то, что он будет услышан, что его молитвы на этом святом месте будут услышаны Господом. Господи, благодарю всех, кто принимал участие в строительстве этого храма. Спаси, Господи, все святыни Твои. Гісторыя і цуды абраза пачынаюцца з 1617 года. Былі апісаны ў кніжцы «Задыяк на зямлі». Першы цуд зафіксаваны ў 1617 годзе – вяртанне зроку 5гадоваму хлопчыку Язафату Тышкевічу, які пазней стаў вядомым айцом-кармелітам. Много людей приходит не только помолиться, но потом также приходят и поблагодарить Господа за то, что получили через заступничество Матери Божией Буцлавской такую или иную благодать, нужную им в данный момент их жизни. Слово «вота» означает «памятка». Разные символы, символ сердца, символ глаз, руки человека. Самое важное, что эти памятки – это свидетельство тех людей, которые просили об исцелении, просили в своих намерениях и получали от Господа через посредничество Пресвятой Богородицы Девы Марии. И потом, как благодарность, приносили такую памятку. Символ сердца – это символ исцеления души человека. Приходят такие, которые услышали, приехали, пришли, но такого понятия нет, что это святое место, что здесь происходят чудеса, что это чудотворная икона. Уже потом они, когда уже 1 год, 2 год, 3, тогда уже начинают уже больше осознавать, уже, что это не просто костел, не просто храм Божий, а здесь на самом деле происходят чудеса. Здесь чудеса такие повседневные, но они все равно есть. Матерь Божия Буцлавская, она помогает мне практически каждый день. Случилось очень большое в моей жизни переживание, и как уже пришли большевики и отступали в 1942 году, увидели мы, как ходят 4 человека кругом костела, ходят и нечто робят. И як чую, як вони говорять один до другого. Говорять, хватит 40 пудов, чтобы, говорить, снести это здание. Но это было уже у июня. И на самом конце, а у нас 2 липца свято Матки Боskiej, великое, что приходят те пильгримы. И вот прочнулись. И представьте себе, никого, ни большевика, ни немца. И костел стоит. Вот який цуд Матка Боска показала. Нічого не зробили. Так знялися чисто, що нікого. У наш час абраз Маці Божай Буцлаўскай стаў агульнабеларускай святыняй, што выразна падкрэслівае каранацыя абраза, якая адбылася 2 ліпеня 1998 года і была здзейснена кардыналам Казімірам Свёнтакам. З 1992 года адраджаецца традыцыя пілігрымак у Буцлаў. Час гэты настаў, ужо пацяпленне, больш і многа і людзей, і моладзі. Прыходзяць ужо сюды больш глыбокай веры. Не паказацца, не адметіцца, не
Не то, что сказать, вот я побыл у святыні, а ось побыть, помолиться, подумать и поразмаўляць з самим собой. Ну, вось ацаніць сваё жыццё. Абраз Маці Божая Буцлаўская з'яўляецца помнікам старажытнага жывапісу. На абразе Маці Божая на левай руцэ трымае дзіця Езуса, правай рукой паказвае на яго. Увесь абраз, за выключэннем твараў і рук Маці Божай і Езуса, закрыты металічным чаканеным пазалочаным абкладам. Над галавой Маці Божай і Езуса ажурныя металічныя кароны, упрыгожаныя каштоўнымі камянямі. Рама абраза упрыгожана таксама накладной металічны разбой з арнаментам, у які ўведзены фігуры святых Варвары і Казіміра. Когда я провожу экскурсии по храму, я начинаю такими словами, спрашиваю, очень часто это группы из России, спрашиваю их, знают ли, когда начинали строить Санкт-Петербург. Они, конечно, с гордостью отвечают. И я тогда им, так, между прочим, добавляю, что когда начинали строить Петербург, здесь, в Буцлаве, уже 200 лет люди собирались на молитву. Буцлавский храм – это живой храм, это не музей. Это живой храм, в котором люди молятся, приходят постоянно. Вот это очень важно, я считаю, что также теперь, когда мы живем в 21 веке, для людей, которые ищут спасения, для людей, которые ищут поддержки в своих жизненных хлопотах, таких или иных трудностях, а также и в радостях, этот храм является источником Божьей благодати, источником Божьей силы, источником Божьей поддержки. На пачатку ліпеня адзначаецца ўрачыстасць Найсвяцейшай Панны Марыі Буцлаўскай, апякункі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. У апошнія гады культ Маці Божай Буцлаўскай шырока распаўсюдзіўся па ўсёй нашай краіне, і вернікі нездарма называюць яе апякункай Беларусі. Ідуць і ідуць тысячы пілігрымаў, каб ушанаваць Найсвяцейшую Панну Марыю, папрасіць праз яе заступніцтва асаблівых ласкаў Божых і прыняць удзел ва ўрачыстым буцлаўскім фэсце, які становіцца сапраўдным святам веры адроджанага беларускага касцёла, старажытнага і адначасова маладога. Пілігрым, які пераадолеў не адзін дзесятак кіламетраў, апошнія метры ад уваходу ў святыню да цудоўнага абраза імкнецца прайсці на каленях, каб выказаць асаблівую пашану Маці Божай. Жывы паток у святыні не спыняецца і не слабне ні на хвіліну. Але за вялікай колькасці вернікаў гэтыя некалькі метраў часам займаюць больш за гадзіну. Але гэты час становіцца часам асабліва глыбокай і шчырай малітвы, калі кожны, адчуваючы побач з сабою столькі братоў і сясцёр, разумее, што ўсе мы дзеці аднаго нябеснага Айца і маем у небе адну найлепшую матулю, якая любіць усіх аднолькава. Менавіта ў гэтыя хвіліны з глыбіні сэрцу узносяцца да Найсвяцейшай Маці самыя запаветныя просьбы, з надзеяй, што праз яе магутнае заступніцтва яны будуць выслуханы Найвышэйшым. Пра тое, што гэта не пустая вера і не марныя надзеі сведчаць і шматлікія цуды, якія на працягу стагоддзяў адбываліся і працягваюць адбывацца ў нашыя дні каля цудоўнага абраза Маці Божай Буцлаўскай. У свеце існуе вельмі много санктуарыяў, да якіх вернікі імкнуцца. Таксама ў Беларусі ёсць гэты буцлаўскі санктуарый, да якога ўжо многія стагоддзі ідуць вернікі. Ішлі яны сюды нават і ў часы пераследу, а цяпер у новыя часы, ў часы свабоды веравызнання, мы бачым, як много пілігрымак ідзе, ідуць з розных куткоў Беларусі. Гэта малітва, падчас якой вернікі нясуць свае інтэнцыі да Божай Маці. І трэба, каб чынілі пілігрымку як акт пакаяння за свае грахі, за грахі народа, за грахі сваіх блізкіх, каб выпрасіць у Божай Маці ласку на вяртанне. Таму мы вельмі рупліва адносімся да пілігрымак, і таму
касцёл таксама апякае пілігрымаў, стараецца дапамагчы ім, каб гэты шлях, які яны пройдуць на сваіх нагах, не гледзячы на спякоту, не гледзячы на дождж, на вецер, можа нават на мазалі, іншыя цяжкасці, каб яны маглі сапраўды взяць такі духоўны запал з гэтай пілігрымкі, духоўную карысць з пілігрымкі. І я спадзяюся, што кожная пілігрымка, гэта ўжо бачна, з'яўляецца такім актам малітвы, але таксама і умацавання ў сваёй веры, надзеі і любові. Чуванні і малітвы працягваюцца аж да пачатку галоўнай святой імшы ўрачыстасці, якую звычайна канцэлебруюць біскупы і некалькі дзесяткаў святароў з усёй Беларусі і з-за мяжы. Гэтая імша і ўрачыстая працэсія завяршаюць цудоўны фэст, каб праз год ізноў вярнуцца ў Буцлаў пад поўныя радасці спевы пілігрымаў. Сама свеча – это символ Иисуса Христа, который пришел на этот свет, грешный свет, который дает каждому человеку возможность спасения. Только Бог ждет выбора человека. Он не врывается в жизнь человека сам. Он ждет, когда человек сам откроет ему дверь своего сердца. Я желаю всем найти Господа. С ним так прекрасно жить. Я хотел пожелать, чтобы та свеча, которая горит у меня сейчас в моих руках, чтобы она служила символом веры, была основой фундамента для рождения веры в Господа Бога, чтобы помогала и вдохновляла и обогащала человека духовно. Это очень важно для человека верующего. А мне хочется сказать, рискните, попробуйте просто предположить, что в мире есть что-то большее, чем какие-то материальные вещи, какие-то достижения, к которым мы обычно стремимся, что в мире есть что-то более ценное и более важное для души. И если в этом просто предположить, что такое возможно, да, то много приобретает совершенно другой смысл. Я бы хотела пожелать всем вообще, в принципе, людям искать Бога и найти Его, и встретиться с Ним не просто формально, а встретить действительно живого Бога, который встретить взгляд Его. И я думаю, что это изменит жизнь каждого. Бог знает лучше меня, что случится.
но я бы этого хотела для всех, так же, как вот это было со мной. Сегодня мы с вами наведали санктуарий Маці Божией у Буцлаве. Наша передача заканчивается, мы с вами развитываемся. Жадаю, каб Маці Божия заўсёды атуляла нас, наши семьи, плащом материнской опеки. Жадаю, каб кожны з нас открыл свою дорогу до святыни.